У Лукашэнкі нечакана з'явіліся канкурэнты. Апошнія выбары ў Беларусі. Выбух на Гомельшчыне. У Беларусі не хапае ўрачоў, вайна супраць лекараў працягваецца. З вырыю вяртаюцца птушкі. Што бы это значыла? Но они совсем с ума сошли. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэтыя іншыя падзеі, якія прыцягнулі нашу ўвагу, ужо зараз. На гэтых выбарах у Лукашэнкі не было канкурэнтаў, але яны з'явіліся там, дзе іх зусім не чакалі. Ні Ціханаўская, ні Латушка, ні нават Пазняк, а звычайныя рыбакі з Мінскай вобласці. Нядаўна яны злавілі сома памерам з чалавека. На фота відаць, што сом дасягае росту дарослага чалавека. Аўтар допісу распавёў, што вага рыбы склала 36 кілаграмаў. Вось такі гігант выпадкова трапіў на кручок падчас адной з нядаўніх рыбалак. Такого мы не чакалі, напісаў рыбак. Мужчына дадаў, што сома вырашылі адпусціць назад у ваду, але спачатку, вядома, правялі з ім фотасесію. Што ж, годны ўчынак. Але ж пры чым тут Лукашенка, спытаеце вы? А пры тым, што ён у 2013 годзе таксама злавіў гіганцкага сома. Ды не аднаго, нават 3. Я лично-то 57 килограмм сома вытащил. 57, 24 и 7 килограмм. 3 сома поймал. Злавіў пасля таго, як Пуцін пахваліўся, што злавіў шчупака вагой 21 кілаграм. У гэтым годзе Лукашенка не наважыўся пераплюнуць Пуціна па выніках выбараў, а вось рыбакам да яго яшчэ далёка. Што праўда, рыбакі свой улоў паказалі. Лукашэнкавых жа самоў ніхто не бачыў, але ж яму прынята на слова верыць. Ну не можаш Лукашенка хлусіць, таму і назіральнікі на выбарах не патрэбныя. Дастаткова на слова паверыць. Ды не толькі тыя назіральнікі не патрэбныя, самі выбары праводзіць не трэба. Дарэчы, пра гэта ўжо задумаліся і ў лукашэнкавым акружэнні. Усё ж не дурні там сядзяць. Кіраўнік лукашэнкаўскай цэнтральнай выбарчай камісіі Ігор Карпенка дапусціў магчымасць, што ў будучыні народ можна будзе ўвогуле не трывожыць, протягивающий полномочия Лукашенко на всебелорусском народном сходе. Вполне возможно обсуждать эти вопросы, но опять же это зависит уже не от ЦИК, зависит все-таки опять же от законодателя, от воли народа, от Конституции, в которой это все прописано и так далее. Это серьезные вопросы, они непростые, но они имеют право быть, потому что опыт подобный есть. Трэба адзначыць, што саміх дэлегатаў так званага ўсебеларускага сходу народ ніяк не абірае. Усіх дэлегатаў на яго вылучаюць са сваіх шэрагаў лукашэнкаўская вертыкаль і розныя праўладныя структуры. Таму па ўсяму відаць, што гэта думка Карпенкі будзе падтрыманая. Да і склад камісіі не трэба будзе ўтойваць, а то Карпенка ўстрывожыўся публікацыяй кіберпартызанамі гэтага спісу. Это не просто персональные данные. Это попытка повлиять на работу комиссии. Безусловно. Это очевидно. А это никому не позволено. А вот с этим выказыванием Карпенки можно цалком погодиться. Белорусы проявили характер на этих выборах. Характер, который определяет высокую нравственность по отношению к своей стране в первую очередь, не позволяя кому-либо что диктовать извне. Сапраўды, народ не паслухаў ніякіх палітыкаў. Ні тых, хто заклікалі ісці галасаваць, ні тых, хто заклікаў да байкоту. Народ гэтыя выбары проста праігнараваў. Тым часам на Гомельшчыне адбылася трагедыя. Выбух прагрымеў у Жлобінскім раёне. У выніку трагедыі загінулі бацька і 2 маленькіх дзяцей. Паводле папярэдняй інфармацыі выбухнуў кіслародны балон. Трагічны выпадак адбыўся на дачы ўвечары ў нядзелю 2 лютага ў вёсцы Лугавая Вірня. У выніку загінулі 35гадовы мужчына і 2 яго дзяцей ва ўзросце 1 і 3 гадоў. Маці і 6гадовага сына ў цяжкім стане даставілі ў бальніцу, паведамляе следчы камітэт. У сям'і выхоўвалася 4 дзяцей. Яшчэ одно дзіця ў момант выбуху знаходзілася ў Жлобіне. У расійскім Архангельску 29 студзеня падчас вучэнняў МНС па абароне арктычных раёнаў 2 ўсюдыходы «Бурлак» часткова праваліліся пад лёд. Аварийно-спасательное формирование МЧС России. Подразделение ориентировано на ликвидацию последствий чрезвычайных ситуаций, которые могут возникнуть на арктических просторах, проведение поисково-спасательных, а также водолазных работ, очищение водной глади от нефтепродуктов. Інцыдэнт здарыўся пасля таго,
як выратавальнікі падарвалі лёд падчас адпрацоўкі ўмоўнай аварыйнай сітуацыі на судне. Каб дастаць тэхніку, давялося задзейнічаць аэралодкі. Людзей удалося выратаваць, а вось аператыўна дастаць тэхніку не атрымалася. У рэгіянальным упраўленні МНС каментаваць эту сітуацыю не сталі. Магчыма, словы праваліліся пад лёд разам з тэхнікай. Чыя тут віна? Вінаватая дзвіна. Дрэнна замерзла. Жыхары горада актыўна каментуюць здарэнне. Пішуць, што паспяшаліся ў горадзе знесці цырк. Цырк у Архангельску сапраўды знеслі 4 ліпеня мінулага года. Відаць, і праўда паспяшаліся. Цырк то знеслі, а артысты засталіся. Хапае артыстаў не толькі ў Расіі, але і ў Беларусі. На Магілёўшчыне 52-гадовы жыхар Быхаўска раёна папрасіў свайго 57-гадовага суседа ўзяць на часовае захоўванне аўто, бо ў яго самога не было агароджанай тэрыторыі. Сусед пагадзіўся. Уладальнік быў спакойны за свой аўтамабіль, бо цалкам давяраў аднавяскоўцу. Але аказалася дарма. Недобрасумленны сябрук вырашыў рэалізаваць аўто вытворчасці Волжска аўтазавода і здаў яго на металалом жыхару Магілёва. Усё ж нейкая карысць з машыны, а то толькі месца ў двары займала. Калі гаспадар вярнуўся па аўто, сусед паведаміў, што прыехалі нейкія знаёмыя гаспадара, наехалі на яго, ды забралі машынам быццам бы за нейкія даўгі. Уладальнік звярнуўся ў міліцыю. Па факце крадзяжу ўзбуджаная крымінальная справа. З такімі сябрамі і ворагаў не трэба. Нельга нікому давяраць свайго каня, нават жалезна. Трэба адзначыць, што ёсць і добрая навіна. Паліна Шарэнда-Панасюк выйшла на волю. Пра гэта паведаміў у Фэйсбук яе муж Андрэй, напісаўшы: «Найлепшы дзень. Паліна на свабодзе». Яна была вызваленая пасля адбыцця 4-го тэрміну. Усяго правяла за кратамі 4 гады і 1 месяц. Паліну затрымалі 3 студзеня 2021 года. Спачатку яе судзілі на 2,5 гады, але пазней тэрмін некалькі разоў павялічвалі па сумна вядомаму 411 артыкулу. Непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Падчас зняволення здароўе Паліны значна пагоршылася. У яе развіўся хранічны панкрэатыт. На волі яе чакалі 2 сыноў – Славамір і Стах. На Віцебшчыне пагоршылася кадравая сітуацыя ў медыцынскіх установах. Адмоўнае сальда перавысіла 700 супрацоўнікаў, паведамляе тэлеграм-канал «Віцебскія гуляю». Паводле аналізу дакументаў аб кадравай дынаміцы за 2024 год у медыцынскіх установах Віцебскай вобласці назіраецца значнае скарачэнне персаналу. За 10 месяцаў гэтага года колькасць звольненых работнікаў істотна перавысіла колькасць прынятых, што стварае сур'ёзныя праблемы ў сістэме аховы здароўя. Найбольшыя страты персаналу зафіксаваныя ў Глыбоцкай, Браслаўскай, Наваполацкай і Пастаўскай раённых бальніцах. У многіх бальніцах колькасць звальненняў 2-3 разы перавышае колькасць новых супрацоўнікаў, што павялічвае нагрузку на тых спецыялістаў, якія засталіся. Такое становішча пагаршае доступ да медыцынскіх паслуг і стварае рызыкі для якасці аказання медыцынскай дапамогі. Але лукашыстам хоць кол на галаве чашы. Яны працягваюць пераследаваць урачоў, якіх падазраюць у нелаяльнасці да рэжыму. У Шуміліне за так званы распаўсюд экстрэмізму будуць судзіць загадчыка хірургічнае аддзялення Ігара Гудкова. Ігар Гудкоў – шматдзетны бацька, якого ледзь не змусілі звольніцца з працы ў 2020 годзе. Тады за яго ўступіліся землякі, накіраваўшы райвыканкам калектыўны ліст, які падпісалі пад 1000 чалавек. У мінулым годзе да дня медработніка Ігору Гудкову была абвешчана падзяка міністра аховы здароўя. Але гэта ўсё нішто ў параўнанні з пагрозай для 5-й кропкі Лукашэнкі. Таму працягваюць пераследаваць урачоў, настаўнікаў, пенсіянераў. На гэтых выходных адзначаліся 2 даты, звязаныя з беларускай гісторыяй. 1 лютага споўнілася 162 гады пачатку вызвольнага паўстання на былых землях Вялікага княства Літоўска, вядома як паўстанне пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўска. У суботу 1 лютага каля брамы Варшаўскай цытадэлі адбылося мерапрыемства, прысвечанае памяці паўстанцаў 1863-64 гадоў.
У гэты дзень у 1863 годзе ў Беларусі і Літве быў падтрыманы варшаўскі маніфест, створаны часовы ўрад Літвы і Беларусі. Гэта дата лічыцца пачаткам паўстання пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўска. Акцыя пачалася з агульнай малітвы на месцы гібелі апошняга лідара паўстання Рамуальда Траўгута і яго паплечнікаў 5 жніўня 1864 года. На мітынгу выступілі прадстаўнік руху «Вольная Беларусь», дэпутатка Мінскай гарадской рады ад БНФ адраджэння ў 1990-96 годах Галіна Пазняк, лідар руху «Салідарнасць разам» Вячеслав Сіўчык, паплечніца Вітольда Ашурка Ольга Быкоўская, гісторык Яўген Дудкін, сустаршыня руху «Салідарнасці разам» Алена Толстая, прадстаўнік Саюза палякаў Беларусі Ірына Бернацкая, прадстаўнік Лігі свабодных нацый Ібрагім Яганаў. Да мемарыялу былі ўскладзеныя 2 кошыкі кветак у колерах польская і беларуская сцягаў, запаленыя знічы. Арганізатарам акцыі выступіў рух «Салідарнасці разам» сумесна з прадстаўнікамі Саюза палякаў на Беларусі. А 2 лютага споўнілася 187 гадоў з дня нараджэння беларускага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўска. У гонар гэтай даты ад гарадка да Страшэва на беларуска-польскім памежжы прайшоў марш. Пасля ўдзельнікі маршу накіраваліся на аўтамабілях у Мастаўляны, на малую радзіму нацыянальнага героя беларусаў. Акцыю памяці арганізавалі беластоцкі філіял арганізацыі «Рух», беларуская дыяспара Беластока, клуб гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус 1863», беластоцкая харугва і беларускі дом. Усё АТД спадзеў на тое, што зіма нарэшце скончыцца і наступіць вясна. Гэта ўжо адчулі нават птушкі, якія сталі вяртацца з выраю. Вот 1 февраля, а у нас гуси летают. Западная Беларусь. Я не знаю, кто это, но они совсем с ума сошли. Можа, дарэмна беларусы сварацца на птушак? Можа, нешта будзе? Не толькі птушкі это адчуваюць, нават Лукашенко нешта западозрыў і загаварыў пра паскарэнне. 40 гадоў таму пра паскарэнне загаварыў тагачасны генсек Міхаіл Гарбачоў. Спачатку 23 красавіка 1985 года на партыйным пленуме. Ускорение социально-экономического развития. Потым 17 траўня на сустрэчы ў Ленінградзе. Ускорить движение всей страны. У выніку краіна так паскорылася, што ад хуткасці нават Гарбачову пазбавілася. А раптам і зараз з Лукашэнкам так атрымаецца, нягледзячы на тое, што ён рэформаў баіцца к чорт крыжа. Будзем спадзявацца. На сёння ў нас усё. Да наступнай сустрэчы. Дзякую вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзеліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!